Привітання, дороженькі! Сьогодні я вам покажу страву, яка прийшла в наш світ з старожитного Рима, а теперішньої горної Італії. Я, на жаль, не могу побывать в Италии, поэтому поглядите на пейзаж Сакартвела. А расскажу я вам сегодня про салат. Гэта страва, якую мы все ведаем і любім, мае 2500 гадоў гісторыі. І ўпершыню з'явілася якраз такі ў старажытным Рыме. І што самае цікавае, тады салат рабілі толькі з 3 кампанентаў. І это была назва адной асобнай стравы всяго-то. Рабілі з цыбулі, сырой, рэзанай цыбулі, петрушкі і салеры ліставога салата. І заправлялі ўсё гэта мёдам і спецыямі. І в том выглядзе, в яком мы цяпер ведаем салаты, яны пачалі з'яўляцца толькі пару соцень гадоў таму. З Італіі салаты перайшлі ва Францыю, і французы пачалі дадаваць прованскае масло і то, што тады лічылася маянезам. Таму што такі гостры смак, які елі італьянцы, не падабаўся французам. Яны любілі больш лагодны варыянт, больш вытанчаны смак. Пасля ад французаў, само сабой, гэта страва перайшла ў Нямецчыну. І дзесьці ў 18 стагоддзі пачалі дадаваць, акрамя зялёных раслін, пачалі дадаваць рознакаляровыя, але сырыя. Вараныя кампаненты пачалі падаваць толькі ў 19 стагоддзі. А такія рэчы, як, напрыклад, вядомыя ўсім салаты мясныя, якія з'яўляюцца адной з фішак нямецкай кухні, калі, напрыклад, 5 відаў мяса і каўбас в адным салаце, і гэта аснова, пачалі з'яўляцца, у прынцыпе, толькі ў пачатку 20 стагоддзя. І такая страва, як салат, аказваецца вельмі старажытная. І самае цікавае, што менавіта калі дайшла страва пад назвай салат да цяперашняй тэрыторыі Беларусі, Польшчы, Літвы, Вялікае княства Літоўскага, нашы продкі пачалі дадаваць проста смятану, чаго таксама да гэтага не рабілася. І паступова страва ператварылася ў то, што мы ведаем сёння. А я вам прадстаўляю салат, які я сустракаў толькі на сваёй ганцаўшчыне, пагэтаму, мабыць, і назаву яго салат ганцавіцкі, хаця і в нашых мясцінах яго лічаныя людзі рабілі. І што ж, паехалі. Трэба морква, сырая цыбуля, фасоль вараная, я ўзяў кансерваваную, крыху яек, іх трэба будзе атварыць, і чорны хлеб, і агуркі, салёныя агуркі. Цыбулю трэба парэзаць, мабыць, сваімі сіламі. Так, блин, ай, пече вочы ленот. А ну давай магіі крыху. Раз. О, файна, насколькі лягчэй. А цяпер крышачку папрацуе цайдао, за што я яго і люблю, што ён універсальная рэч. Можна і парэзаць, а можна і вось так лёгка ўсё сабраць. Справа за моркву. І паехалі. Бляха-муха, што ж-то доўга, мабыць, зноў от так от. Бачце, як смагі прасцей. Зноў папрацуе мой любімы цайдао. Цяпер трэба ўсе кампаненты абсмажыць. Для гэтага берем патэльнічку, заліваем алеем, нагрываем так файна. І паехалі. Першая морква, як вы бачыце. Абсмажыць трэба да гатоўнасці, але пастарацца не падпаліць. Потым цыбульку. І ўсё разам да гатоўнасці.
Маринованные огурки треба порезать. Ленивые сегодня все смогли, да? Ну, пробачьте. Бывает. Потом все компоненты скидываем в одну емкость. У меня в данном выпадку ось такий чудовний рондель, який мені позичила сусідка українка, яка, правда, з дитинства живе у Батумі. Бачите, морквочка, цибулька, огурки, фасолька. Тепер треба порезати, а потім обсмажити чорний хліб. Смажить треба буде, щоб з'явилася скоринка, щоб вийшли такі сухарики. Ось так, така пригожость. Тепер треба зварити яйки. Я завжди кидаю в кипінь. Це, до речі, рондель турецького виробу. Ну, вельми так собі апарат. Пустий, не хоче стояти на ровній поверхні. Кидаю і варю 10 хвилин. Потім, само собою, дробненько режу. І знову же добавляю сухарики в огульную порцию. Добавляю яйки з допомогою моєго ж любимого Цайдао. Виглядає, як быццам реклама Цайдао. Ні, просто це мой любимый інструмент. Все старанно перемешивается. Додается по смаку майонез, хотя прикладные пропорции я позднее напишу в описании. И снова же все перемешивается. Подалось мне, что маловато майонезу, тому добавляю еще, чтобы салат не был сухий. Але знову же гэта по смаку, кому як подобається. Вось такая прыгажосць атрымалася. Ну і трэба ж пакаштаваць, што ж выйшла. Обалденно. Не забудь поставить подобайку, калі даглядзеў до конца.